Фрэнклін Грэем прыехаў у Менск на вялікі пратэстанцкі фестываль, але сустрэча з Лукашэнкам хутка выйшла за межы рэлігійнай тэмы. Беларускі кіраўнік хваліў міжканфесійны мір, называў пратэстантаў трудзягамі і асобна перадаў добрыя пажаданні Дональду Трампу. Сам Грэем не проста прапаведнік. Ягоны бацька Біллі Грэем быў дарадцам некалькіх амерыканскіх прэзідэнтаў, а сам Фрэнклін сёння застаецца ўплывовым голасам кансерватыўнай Амерыкі і мае сувязі з рэспубліканскімі элітамі ЗША. І на гэтым фоне ўсё больш выглядае, што Менск спрабуе шукаць новыя каналы для размовы з Вашынгтонам. Не толькі праз палітыкаў, але і праз рэлігійныя і гуманітарныя колы. Бывае. Спадарства, ўжо зараз у нашай студыі з'явіўся галоўны рэдактар сайту Белсат.eu Анатоль Шырвель. Анатоль, вітаю, добрый вечар. Вітаем, Анатоль. Чаму Анатоль з'явіўся ў нашым эфіры? Таму што з'яўляецца як мінімум экспертам у тэматыкі пратэстантызму, так, тызму у Беларусі. Ну і Анатоль пэўны час працаваў у пуле Александра Лукашенка ў якасці журналіста. Анатоль, што можа прымусіць Александра Лукашенка на сустрэчу з рэлігійнымі дзеячамі? І што хаваецца вот за гэтымі сустрэчамі? Што мы не пабачылі за гэтай сустрэчай? Добрый вечер усім. У мяне, ведаеш, у маім паслужным спісе таксама ёсць не толькі праца ў пуле Лукашэнкі, але мы разам з Павлам Северынцам і з беларускім журналістам Максімам Гацаком рабілі ў свой час некалькі гадоў, даволі паспяхова рабілі хрысціянскі інфармацыйны партал «Крыніца.Інфо». То бок, ведаю, як журналіст, і як вернік сітуацыю трошкі знутры, і як чалавек, который працаваў у пуле, ведаю, як там што робіцца. Так вот, я думаю, што галоўная прычына таго, што Александр Лукашенко там з некім сустракаецца, асабліва з прадстаўніком, скажем, канфесіі, которую не вельмі любяць у Беларусі улады. Да, гэта нейкі пераслед нейкай выгоды, ён нешта хоча за гэта атрымаць. Я ведаю, па сваіх каналах атрымаў інфармацыю, хто прасіў пра гэтай сустрэчы. Гэта не была ініцыятыва беларускіх вернікаў. Мне было пытанне. Да, гэта не была ініцыятыва беларускіх вернікаў, гэта прасіў аб гэтым Коўл. Прычым прасіў, можа быць, падчас аднаго з самых першых кантактаў, калі толькі яны пачыналі абмяркоўваць вось гэта вызваленне вязняў і нейкі такі трэк распакоўкі рэжыму ад, скажем, тых санкцый, которые былі накладзены на яго. І я ведаю, што падгатоўка тых 2 дзён, которые будуць заўтра і пазаўтра, пачалася з восені. І для мяне, канешне, я хачу зрабіць камплімент тым, хто арганізаваў гэту маштабную імпрэзу, перш за ўсё вернікам, кіраўнікам цэркваў пратэстанцкіх. Гэта круто вельмі. Тое, што будзе там, я ведаю толькі хор, гэта будзе 1300 чалавек, будзе сімфанічны зводны аркестр. У вайсковых катэгорыях гэта больш, чым полк прывезці. Так. Ну і я чакаю, што стадыён сапраўды будзе напоўнены, гэта будуць людзі не тых, которых будуць звозіць там, ведаеш, пад прымусам там з нейкіх там заводаў ці фабрык, ці там устаноў. Гэта будуць людзі, которые самі прыйдуць па зову сэрца, таму што гэта значная падзея ў духоўным жыцці Беларусі. Так, але вот што хаваецца за такімі сустрэчамі, ты так не адказаў. Ці гэта можа... А то ж я. Добра, глядзі, любая сустрэча гэта фасад. Гэта публічная палітыка. Ёсць палітыка непублічная. Ведаеш, трэк, ці ведаеце, калегі, трэк вось гэтай уплыву пратэстантаў нейкага на беларуска-амерыканскія стасункі, ён быў давно. Яшчэ быў такі Іван Пашкевіч, ён быў намеснікам кіраўніка адміністрацыі прэзідэнта, ён быў потым дэпутатам да 13-го склікання, ён быў адным з кіраўнікоў тэлекампаніі «Мір». Вось ён быў баптыстам, і праз яго ўвесь час меліся пэўныя кантакты. У свой час таксама спрычыніўся да працягу гэтага трэку Валерый Цапкала. Як ён быў дыпламатам, быў паслом у ЗША, то пасля гэтага пачалі прыязджаць розныя назіральнікі, якія былі евангелістамі, Майкл Маргуліс, Марк Базалеў і іншыя. Яны прыязджалі і былі назіральнікамі на выбарах. То бок заўсёды Лукашенка ад такіх кантактаў атрымліваў, ведаеш, такое трошкі абяленне сваёй рэпутацыі ў вачах
магчымых альбо рэальных заходніх Ну вось партнёраў. сёння, выбачай, Вітаўт, зараз, бо я ўжо так думаў дабіць гэты накірунак, вось сёння акурат літаральна расхвальваў беларускіх пратэстантаў падчас гэтай сустрэчы. Ну і сапраўды пратэстанты другая, як аказалася, для мяне таксама трошкі было нечакана, другая пасля праваслаўнай рэлігійных суполак у Беларусі, так Па колькасці зарэгістраваных грамадаў. церкваў, грамадаў. Дакладна. Каталіцкія толькі на трэцім месцы. Чаму уладам, вось, хіба ты ўжо і адказаў на гэта пытанне, чаму вось за апошнія гады уладам удалося знайсці гэты баланс у адносінах з пратэстантамі, так як, напэўна, не атрымалася до конца з каталікамі. Ну, прынамсі, пра каталікоў, пра прадстаўнікоў каталіцкай канфесіі мы часцей бачым у медыях. Рэпрэсіі, арышты, забароны і гэтак далей. Да, ну, сапраўды, здаецца, вось мы там пра пераслед ксяндза якога-небудзь мы чуем адразу, бо за яго ўступаецца ўся Польшча, ўступаецца Ватыкан і гэтак далей. На самай справе, як бы то ні гучала дзіўна, нягледзячы на тое, што пратэстанты неяк уплывалі вось на гэта, спрыялі нейкім кантактам Лукашэнкі з Захадам і, у прыватнасці, з ЗША, увесь час пратэстанты былі адной з самых рэпрэсаваных канфесій і застаюцца. Нават на цяперашні дзень сядзяць пастары і вернікі, пратэстанты, сядзяць у вязніцах, ну, сядзяць яны не за рэлігійнае перакананне, за палітычную пазіцыю, грамадзянскую пазіцыю, за ўдзел у пратэстах, за падтрымку людзей, там насілі ежу, медыкаменты падакрэсцены, і гэта было шмат пратэстантаў сярод гэтых людзей, і яны сядзяць. Але вось чаму удалося знайсці баланс? Гэта крыецца ў самой сутнасці пратэстантызма беларускага і ўвогуле ў славянскім свеце. Мы заўсёды былі самыя ганімыя. Нашы, тыя, хто былі перад намі, зазналі вельмі вялізны пераслед з боку камуністаў. І заўсёды пратэстанцкія супольнасці былі такія сябе на уме, самі сабе на розуме. Да? Яны займаліся сваёй дзейнасцю, галоўна, каб дзяржава не ўмешвалася ў іх дзейнасць. А пратэстанты самі па сабе, не па просьбе дзяржавы, не за сродкі дзяржавы, трымаюць і робяць рэабілітацыйныя цэнтры рэабілітацыі наркаманаў і алкаголікаў. Пратэстанты самі па сабе заўсёды добраахвотна валанцёрскі шлі ў турмы як капеланы турэмныя і праводзілі там набажэнствы, праводзілі працу з крымінальнікамі. Я сам асабіста ведаю некалькі людзей, которые жывуць зараз у Беларусі, которые былі, ну, не скажу, што варамі ў законе, але былі крымінальнікамі са страшным мінулым. Ну, яны навярнуліся да Хрыста, і зараз это нармальныя людзі. То бок пратэстанты гэта сем'і, гэта эканоміка, гэта прадпрымальнікі. Альшаны, ведаеш, што такое? Вёска, дзе жыве некалькі, па 10 000 чалавек, гэта ўсе пратэстанты, яны самі... Ну, добра, Анатоль, але вось фестываль, і называецца фестываль надзеі. Ёсць у цябе гэтая надзея, што вось гэты візіт канкрэтна да пратэстантаў, ці да пратэстантаў, ці канкрэтна агулам цэлым па краіне нешта зменіць? Ён, па-першае, ён зменіць духоўную атмасферу. Калі я сам даведаўся вось пра гэта мерапрыемства, у мяне была неадназначная рэакцыя. Я спачатку падумаў, ну як гэта можа выглядаць вось на фоне таго, што яшчэ далёка не ўсе палітвязні вызвалены, яшчэ раны пратэстаў і ўвогуле, ну, как бы яны баляць. Дзяржава, грамадства расколатае, дзяржава ніяк на самай справе не спрыяе грамадзянскаму ці палітычнаму дыялогу са сваімі апанентамі, а наадварот, нават вызваляючы, выкідвае самых лідараў. Што дае надзею вось у гэтай сітуацыі, у гэтай гісторыі? Як, можа, табе гэта дзіўна для цябе прагучыць, мне дае надзею, што 2 дні у Мінску, у сталіцы Беларусі, пратэстанты усіх пратэстанцкіх канфесій, што само па сабе тоже дзіва, яны аб'ядналіся для таго, каб там слухаць пропаведзь Евангелія і маліцца. Я веру ў сілу малітвы. Гэта ўпершыню за найноўшую гісторыю. Франклін Грэм, евангеліст такога маштаба, духоўны лідар сусветнага маштаба. Ну, я не ведаю, там, гэта кшталту папы рымскага для пратэстантаў. Да. Ён, конечно, не такі, ён не з'яўляецца кіраўніком усіх канфесій, але гэта маштабная асоба, і ён там будзе прапаведаваць, і людзі будуць маліцца. Так вот, я веру ў сілу малітвы, таму што я сёння бачу вось гэту пратакольную здымку, дзе Лукашенко там, ну вы што, вы за мяне памаліцеся, і памолімся Лукашенко, выбіраў слово, як назваць, памолімся, Александр Горд, памолімся, таму што маліцца за правителяў і нават за ворагаў, гэта хрысціянскі абавязак. А Бог разбярэцца з кожным потом. Анатоль, калі казаць таксама пра вось
нават ты падводзіш у нейкім сэнсе пра палітычны аспект вось Ну. гэтага прыезду. Вось ты кажаш пра тое, што гэта такі лідар у пратэстанцкім свеце. Гэта лідар, можна сказаць, нават дынастычны, бо ягоны бацька быў знаёмы з многімі прэзідэнтамі, дарадцам быў прэзідэнта ў ЗША. 12. У свой час ён таксама прыязджаў яшчэ ў Савецкі Саюз. І ці тут які быў вынік тых візітаў ягонага бацькі яшчэ ў Савецкі Саюз? І тут бачыш нейкія паралелі з Беларуссю? Я бачу параллели у тым, што Бог мае свой план і для Расіі, і для Беларусі, як ён меў яго для Савецкага Саюза, меў для Украіны і мае для ўсёй планеты. Да? Бог, ён валадар гэтага. Я ў гэта веру. Сапраўды, Білі Грэм, бацька Франкліна, быў як мінімум 4 разы ў Савецкім Саюзе. Апошні раз быў у 1992 годзе. Я ведаю, што сустракаўся і з Міхаілам Гарбачовым і з Барысам Ельцыным. І маліўся ў іх прысутнасці, ну, можна сказаць, разам з імі, маліўся за нейкія змены духовныя. І пасля гэтага Савецкі Саюз, дзе ён аказаўся? Яго няма. Я веру, што ніводная дзяржава, которая не прытрымліваецца прынцыпаў права, не з'яўляецца абаронцам людзей, а дзяржава ці лідар палітычны, который скарыстоўвае уладу, можа быць дадзеную Богам, таму што першыя выбары былі справядлівыя в Беларусі, выбары прэзідэнта. Не скарыстаўся гэтым шансам, ён выкарыстоўвае ўладу, каб яе ўтрымліваць гэту ўладу, а гэта, ну, як бы, гэта па-за правіламі гульні.